Пачатак Евангелля Ісуса Христа, Сына Божага. Як напісана ў Ісаі прарока: «Вось я пасылаю анёла майго перад абліччам тваім, які прыгатуе дарогу табе. Голас таго, хто кліча ў пустыні: прыгатуйце дарогу Господу, прастуйце сцежкі яму». З'явіўся Ян у пустыні, хрысцячы і вешчучы хрост навяртання дзеля адпушчэння грахоў. І прыходзіла да яго ўся краіна юдэйская, і ўсе ерусалімцы, і вызнаючы грахі свае, былі ім хрышчаны ў рацэ Ярдан. Ян жа быў апрануты ў вярблюджы волас, ды падпярэзаны скураной дзяжкай па сцёгнах сваіх, і еў саранчу і дзікі мёд. І навучаў ён, кажучы: «Ідзе за мной дужэйшы за мяне, якому я не варты, схіліўшы галаву, развязаць рамень пасталоў яго. Я хрышчу вас вадой, а ён будзе хрысціць вас Духам Святым». І сталася, у тыя дні прыйшоў Ісус з Назарэта Галілейскага і быў ахрышчаны Янам у Ярдане. І як толькі выходзіў з вады, убачыў адкрытыя нябёсы, ды духа, як галуба, што сыходзіў на яго. І азваўся голас з неба: «Ты, сын мой улюбёны, упадабаў я цябе». І зараз вядзе яго дух у пустыню. І ён прабыў у пустыні 40 дзён і выпрабоўваўся шатанам, і жыў побач са звярамі, і анёлы паслугавалі яму. А пасля таго, як Ян быў узяты, прыбыў Ісус у Галілею, прапаведуючы добрую вестку валадарства Божага і кажучы: «Споўніўся час, і наблізілася валадарства Божае. Навярніцеся і верце Евангеллю». І, праходзячы каля мора Галілейскага, убачыў Сімона і брата яго Андрэя, што закідалі сеткі ў мора, бо былі яны рыбаловамі. І сказаў ім Ісус: «Хадзіце за мной, і я зраблю вас лаўцамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеці, яны пайшлі за ім следам. І адышоўшыся адтуль недалёка, убачыў Якуба Зебядзеевага і Яна, брата яго, калі яны парадкавалі сеткі свае ў лодцы. І зараз паклікаў іх, і яны, пакінуўшы ў лодцы бацьку свайго Зебядзея з нанятымі работнікамі, пайшлі за ім. І ўваходзіць у Кафарнаум. І адразу ў суботу, увайшоўшы ў сінагогу, стаў навучаць. І ўсе дзівіліся з яго навукі, бо вучыў іх, як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі. І акурат у сінагозе быў чалавек, апанаваны духам нячыстым, і крычаў, кажучы: «Што табе да нас, Ісус з Назарэта? Прыйшоў загубіць нас? Ведаю, хто ты, святы Божы». Але прыгразіў яму Ісус, кажучы: «Замаўчы і выйдзі з чалавека». І нячысты дух, раздзіраючы яго і крычучы моцным голасам, выйшаў з яго. І задзівіліся ўсе, ды пыталіся адзін аднога, кажучы: «Хто гэта такі? Ды што за навука гэта новая з уладаю, што загадвае нячыстым духам, і яны слухаюцца яго?»
І хутка разышлася чутка пра яго па ўсёй галілейскай краіне. І, выйшаўшы з сінагогі, прыбылі адразу ў дом Сімона і Андрэя разам з Якубам і Янам. Цешча ж Сімона ляжала ў гарачцы, і адразу кажуць яму пра яе. І, падышоўшы, Ісус падняў яе, узяўшы за руку, і адразу пакінула яе гарачка, і яна паслугавала ім. А калі сонца ўжо зайшло, і настаў вечар, прыносілі да яго ўсіх нядужых і апанаваных дэманамі, і так увесь горад сабраўся перад дзвярамі. І аздаравіў многіх, якіх розныя хваробы мучылі, і многіх дэманаў выгнаў, ды не дазваляў дэманам гаварыць, што яны ведалі яго. І досвідкам, вельмі рана ўстаўшы, выйшаў і падаўся ў пустыннае месца і там маліўся. Сімон жа ды тыя, што з ім былі, пайшлі за ім, і калі знайшлі яго, кажуць яму: «Усе цябе шукаюць». А ён кажа ім: «Пойдзем у бліжэйшыя паселішчы, каб і там вясціць, бо я дзеля таго прыйшоў». Ды навучаў у сінагогах па ўсёй Галілеі і выганяў дэманаў. І прыступіўся да яго пракажоны і маліў яго, упаўшы на калені і кажучы яму: «Калі хочаш, можаш мяне ачысціць». І Ісус пашкадаваў яго і, працягнуўшы руку сваю, дакрануўся да яго і гаворыць яму: «Хачу, будзь ачышчаны». І адразу сышла з яго праказа, і ён ачысціўся. І, пагразіўшы яму, адправіў яго адразу, кажучы: «Глядзі, нікому нічога не кажы, але ідзі, пакажыся святару і за ачышчэнне сваё складзі ахвяру, як загадаў Майсей на сведчанні ім». Але ён, адышоўшы, пачаў шмат распавядаць ды шырыць слаўную чутку, так што ўжо ён не мог адкрыта пайсці ў горад, але быў звонку ў бязлюдных мясцінах, і адусюль сыходзіліся да яго.